Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня первая неделя месяца. Але я так само сегодня первый раз буду складать эту наисвятейшую ахвяру на консекрованном алтаре в нашей святыне, в консекрованной святыне. Сегодня переполняя такая радость, переполняя подяка Богу за все, что сталося, что мы маем консекрованный костел, что это наша святыня, святыня, якая намащена, святыня, як учора сказав біскуп Олександр, з одного боку страшна, а з другого боку приємна, радосна. Страшна, бо треба усвідомити, що це справді місце святое святих, місце посвячено Богу нашому, і відсюди зиходить хвала Божая у повному сенсі цього значення, як дом консекрований, а приємна і радосна, бо для нас, для християнів, це велика радость. Радость, якою ми наповнені, і якою ми були, город нас позбавлений, ось стільки десятків років, коли нашу святиню, присвяченую Богу, колісті збурили люди, піднялася рука чоловіка, і чоловік не побоявся Бога, не побоялся, а даремно. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы подчас этой святой мши молимся и просим Божьего благословения, опеки Матери Божией, даров Духа Святого, здоровья, терпливости Леонины у день народжения. Божьей ласки, опеки Наисвятейшей Панны Марии, слуги Божьего Отца Фабиана, худшейшего выздоровления для Максима Анягоцький, да поможи Боже. Здоровья и поспеха учебы для Арсения Максиму. Я молюся за всіх діток, так само, які пойдуть у школу, за наставників і виховавців школи. Молюся так само для їх, щоб Бог дав світло Духа Святого, освятив їх. Для батьків так само, щоб були добрими свідками життя для дітей. Молюся и прошу вечный супокой для Юзефа, Леонарды, Конопатских, Тересы Стрига и всех померлых семьи Стрига, Витальда Драб, 40 годов после смерти, Изидора Нягоцка и всех померлых семьи. Сегодня первая неделя месяца, мы меняем таямнички, поэтому учора бискуп посвятил воду, новое уже тую вылили всю на людей, так это вельми добро. Зараз будем новую святить, это вот. Поэтому, видите, пошла вчера на стены и на нас. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил эту воду, якую мы будем окроплены на вспомин нашего хросту. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменті хросту. Усемогутний вічний Боже, Ти пожадав, щоб праз воду, яка з'являється криницею життя, служить для очищення, були очищені так само наші душі і отримали дар життя вічно. Просим Тебе, освяти эту воду, якою ми хочемо бути умацовані у Твій день, Пане. Однови у нас животворчу криницю Твоєї ласки і оборони нас від усілякого зла, якое погрожає душі і тілу. Щоб ми могли з чистим серцем наблизитися до Тебе і отримати Твоє збавлення. Праз Христа, Пана нашого. Амин. Помолимся зараз так само, поблагословим таємниці Ружанця Святого. Пане Єзу Христе, Ти для нас уціловився від Духа Святого, прийняв тіло з Панни Марії, став чоловіком. Просим, благослови эти таємниці Ружанця Святого. І кожного, хто вшановуючи Твою найсвятейшую Маті, буде молитися, учеников усіх, хто буде розважати над таємницею Твоего життя, смертю, воскресіння, отримали дары Духа Святого и после закончения земного вандрования были годными удельничать у вечном житті. Які живеш и володариш на веки вечные. Амин. Интенция Святого Отца. Молимся об тим, щоб кожен з нас серцем почув єнк землі, а так само ахвяров екологічних катастроф і кліматичного кризису.
асабіста ўключаючыся ў абароне свету, якім мы жывём. Молімся, каб вайны не было, гэта самае страшнае на нашай зямлі. Паблагаслаўлю дзяцей таксама, каб ужо не хадзіць з вадою свянцонаю па касцёле некалькі раз. Божа Ойча ўсемагутны, крыніца жыцця і мудрасці, у святым хросце Ты ўчыніў нас сваімі дзецьмі і жывымі членамі касцёла. Глянь на сабраных тут дзяцей, якія на пачатку новага навучальнага года, і настаўнікаў таксама, якія на пачатку новага навучальнага года просяць аб Тваім благаслаўленні. Асвятлі іх розум сваім святлом і запалі іх сэрцы агнём Духа Святога, каб яны пазнавалі праўду і па прыкладзе Твайго Сына ўзрасталі ў мудрасці і ў любові, і разам з усімі намі вучыліся праслаўляць Цябе ў супольнасці касцёла. Благаславі сабраных тут дзяцей, настаўнікаў і прынесеныя імі школьныя прылады, каб з іх дапамогай яны лепш спасцігалі праўду, дабро і прыгажосць у створаным Табою свеце. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Спявай. Няхай Бог усемагутны ачысціць ад грахоў і праз гэтую харыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. А выведите тудой выведите, возьми. Возьмите, выведите за ошейник, выведите. Хотел посвянціць. Молитесь, хвала. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебя.
Помолимся. Усемогутный Боже, вершиня всякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе и да поможи нам узрастать у побожности, и отрымай, и ласкаво заховай у нас все доброе. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Сідайте, коли ласка. Читання книги Другозаконня. Майсей промовив до народа, кажучи: «Тепер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я учу вас виконувати, каб жили ви і увайшли, і отримали у спадщину землю, якую дає вам Пан, Бог отцов ваших. Нічого не додавайте до того, що я наказую вам, і нічого не адымайте ад гэтага. Захоўвайце заповеди Пана Бога вашего, якія я наказываю вам. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрость вашая і розум ваш перад вашыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізка ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі Яго. Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам. Гэта Слова Божае. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Той, хто поступає беззаганно і здійсняє справедливість, і говорить правду в серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто не чинить ближньому своєму зла, не взводить поклеп на свого сусіда, хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Хто сребро своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснеться ніколи. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі? Читание послания святого апостола Якуба. Браты мои умилованные, усялякое дарование доброе и усялякі досконалы дар походит звыше дайца, святла, у якога нема зменлівасці або теню змены. Постановивший нарадзіў нас Отец словом правды, як каб мы были пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Прыміце з пакорою пасеянае у вас слово, якое можа збавіць вашыя душы. Будьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сябе. Чыстая і беззаганная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведваць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленным светам. Гэта Слова Божае.
Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрусаліма. І ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшын, не ядуць, пакуль старанна не вымыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць і яшчэ шмат таго, што прынята трымацца: абмыцця кубкаў, і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрца іх далёк ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што магло б уваходзіць звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым. Але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта зло знутры выходзіць і робіць чалавека нечыстым. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, паважаныя. Скіроўваем наш позірк на Езуса Хрыста і паслухаем, калі вы слухалі уважліва, чытанне кнігі Другозаконня, калі Маісей правовіў да народа: слухай пастановы і закона, якія я вучу вас выконваць, каб жылі вы і ўвайшлі і атрымалі ў спадчыну зямлю, якой дае Пан Бог. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрасць вашая і розум ваш перад вачыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Пастановы чыі? Пана Бога, дарагія браты і сёстры. Мы сёння маем таксама Божыя запаведзі, наказы маем. Бо гэта ўсё грунтуецца на святым Пісанні. А ўсё святое Пісанне грунтуецца на тым, каб чалавек не толькі жыў шчасліва і добра на зямлі, але і захоўваў усё навокал сабе. Нездарма інтэнцыя святога Айца сённяшняя таксама гучыць, каб чалавек не толькі бараніў зямлю, а берагаў усё навокал. Каб чалавек і захоўваў тое, што дадзена яму Богу, не псаваў. Дарагія, паглядзіце, дзе войны ідуць, што робіць чалавек. Мала таго, што вынішчаюць, але ўся зямля натыркана жалезам, мінамі. І гэта ж не на карысць чалавеку. Гэтая зямля як можа быць апрацаваная потом. Сколькі гадоў яшчэ пасля Другой сусветнай вайны, якая, дарэчы, сёння пачалася, сколькі гадоў яшчэ чалавецтва вызвалялася і вызваляецца да сённяшняга дня ад тых снарадаў, ад мінаў, ад усяго, што натыркаў чалавек сам для сябе на гэтай зямлі. Паглядзіце. І трэба гэта ўсё было нейкім чынам дастаць і абяшкодзіць. А сколькі людзей загінула, сколькі дзяцей загінула пасля вайны у мірныя часы, калі находзілі гэтыя, як кажуць, усякае, і гіблі гэтыя дзеці асаблівым чынам, ці тыя, хто апрацоўваў зямлю, гіблі, таму што чалавецтва хацела паказацца, што яны мацнейшыя, мужнейшыя, што адзін чалавек хацеў паказацца, што ён вось тут будзе нейкім валадаром усяго свету. Поэтому Христос гаворыць, часамі людзі панабіраліся сваіх запаведзяў і паставілі на першую
на першую лінію нейкія нават чалавечыя законы, чалавечыя парадкі, і гэтым самым не глядзяць, што нарушаюць Божае, нарушаюць асноўнае, што Пан Бог дае. А паглядзіце, сколькі выходзіць з чалавечага нутра зла, як мы гаворым, граха, і распуста, благія думкі, крадзеж, забойства, зайздрасць, цужалобства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства ўсякае. Як на гэта ўсё страшна глядзець, і гэта вось робіць чалавека нечыстым. Гэта робіць чалавека нечыстым. Не тое, што мы ямо, як мы ямо, якія правіла там ежы. Больш, як кажуць, чалавек, калі хоча, напрыклад, даць камусьці кавалак хлеба, ён не будзе патрабаваць, каб ён рукі памыў перад гэтым, як возьме кавалак хлеба. А як галоднаму, то трэба накарміць, паважаныя. Гэта важна трэба, а не там яшчэ штосьці прыдумоўваць, хаця каб гэта было вось правіла нейкага жыцця, будуць сварыцца і дражніцца, хаця каб рукі памыў, а будзе на чалавека ці на дзіця крычаць і усялякімі словамі гаварыць на дзіця, будзе злосціцца на дзіця, абы рукі памыло дзіця гэтае. Ці што яшчэ? Так часамі бывае. Ты рукі мыў і такі-сякі пагнаў. Ці яшчэ на кагосьці, ці жонка на мужа, ці муж на жонку, ці яшчэ што-нибудь. То есть людзі, неяк павінны мы дбаць пра тое, што Божае, каб не грашыць. Гэта Божае. Каб не чыніць нейкага граха і-за нейкай чалавечай пастановы, і-за нейкага чалавечага, як кажуць. Так, можа, гэта і чалавечае, паводле нас, бароніць нас ад гэтага, але мне выдаецца, што кажа Христос, больш прыносіць шкоды, чым яшчэ нейкай. Дзеці ідуць у школу. Дзеці ідуць у школу, будуць вучыцца, будуць пазнаваць праўды пра гэты сусвет, як з гэтым сусветам, як у гэтым сусвеце жыць. Будуць пазнаваць, як і з чаго ён створаны гэты сусвет, пазнаваць праўды матэматыкі, фізікі і іншых. Але, дарагія браты і сёстры, праўды этыкі павінны вучыць заўсёды бацькі. Праўды паводзін, як трэба паводзіць сябе ў гэтым свеце, заўсёды вучыць бацькі. Школа вучыць і дае пазнаваць, вучыць ведаў, дае пазнаваць нешта. А бацькі вучаць праўды этыкі. Касцёл вучыць духоўнасці жыцця таксама. І гэта павінна ўсё быць у адным, як кажу, у адной звязцы. Не раздзелена касцёл на другім боку, там бацькі нічога не вучаць і спадзяюцца толькі, што школа нечага навучыць іх, што школа павінна вучыць усяму. Я памятаю, мне анойчы настаўнікі расказвалі, калі ў Мінску зашоў да адной школе, гавораць, прывозяць у першым клас бацькі дзяцей і кажуць, аддаюць, а потом глядзяць, як гэта, хочуць зразумець адносіны паміж сабою. І ўжо ў 11 класе прыходзіць хтосьці з адзін з бацькоў, бо ўжо паразводзіліся, прэтэнзіі да школаў, што не выхоўваюць іхніх дзяцей, а яны павінны выхоўваць, школа не павінна выхоўваць, даваць нейкія маральныя звесткі дзецям, а бацькі, сем'і павінны выхоўваць дзяцей. І так атрымоўваецца. А я ўжо не гавару пра тое, што бацькі забываюць, што дзяцей пахрысцілі, што трэба гэтых дзяцей прывесці да касцёла, што трэба іх з імі прыходзіць да касцёла, да першай споведзі, гэтак далей, гэтак далей. Дарагія бацькі і дарагія браты і сёстры, задумаемся над тым, што мы робім і чаго мы жывём у гэтым жыцці. Што мы робім і чаго жывём. Задумаемся, што ёсць Божыя запаведзі, што ёсць праўды, дзякуючы якім мы перад Богам адкажам. Перад Богам адкажам і то моцна адкажам. Учора ксёндз біскуп вельмі прыгожае казанне сказаў пра прыклад жыцця чалавека, пра тое, як касцёл вядзе чалавека праз усё жыццё да той хвіліны, калі чалавек зыходзіць з гэтага свету, нават не пакідае душы гэтага чалавека нават пасля яго смерці. Заўсёды застаецца з чалавекам касцёл. Школа калісьці закончыцца, інстытут ці універсітэт закончыцца, праца будзе,
А касцёл, як быў ад хроста, так да хвіліны смерці чалавека застаецца заўсёды з чалавекам і ў вечнасці. Бо гавораць нам, будзем памятаць, памяць наша будзе вечна. Праз год-два ўсё забудуць, нават родныя, блізкія. А касцёл заўсёды памятае тых вернікаў, якія адышлі з гэтага света, паяднаныя з Богам. Паяднаныя з Богам, якія знаходзяцца альбо ў чыстцу, альбо ў небе. Ну, ўжо пекла, маліся, хоць лопні, адтуль не выскачыш. Поэтому, дорогие браты и сестры, стараемся дбать про духовное, про физичное, культурное и интеллектуальное выхование наших деток и себе самих. И нехай Пан Бог нас благословляє. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Айц. Праз Єсуса Христа, який з'являється для нас дорогой, правдой и життем, узнесем до Бога наши покорные молитвы. Молімся за святы касцёл, каб ідучы за Езусом Христом, Ён з непахісною верою вытраў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молімся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім. Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны убачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за людзей, якія пакутуюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сабе сілы для пераадолення сваей слабасці. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб Христус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Прошу Бога Всемогутного Божьего благословения, опеки Мати Божией, даров Духа Святого, здоровья и терпливости для ныне у день народжения. Тебе просим. Божьей ласки, опеки на святейшей Панны Марии, слуги Божьего Отца Фабияна,
і хутчэйшага выздараўлення для Максима Нягодзькі. Дапамажы, Божа, Цябе просім. Малюся таксама за ўсіх дзетак, якія ідуць у школе, за настаўнікам, выхаваўцаў. Даручы, Маці Божай, суцяшэнне дзяцей і моладзь, іх бацькоў, настаўнікаў, катэхетаў, выхавацеля, якія распачынаюць новы навучальны год. Цябе просім. Молімся аб павазе да жыцця ненароджаных дзяцей у інтэнцыі маці ў благаслаўлёным стане, а таксама у інтэнцыі сужэнстваў, якія не маюць дзяцей. Цябе просім. Прашу вечны супакой для Юзафа і Леонарды Канапацкіх, для Тэрэсы Стрыга і памерлых сям'і Стрыга, да Вітальда Драба, для Ізідора Нягодзькі і ўсіх памерлых сям'і. Вечны супакой да ім, Пане, а святло. Няхай свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Прашу Бога ўсемагутнага за хутчэйшае спыненне войнаў, асабліва вайны ва ўкраіне. Хай Христос Пан адарыць святлом Духа Святога тых людзей, ад каго гэта залежыць. Цябе просім. Я дзякую Богу за ўсіх, хто стараўся і дапамагаў у падрыхтоўцы да ўчарашняга свята. Нехай Пан Бог благаслаўляе іх. Малюся за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва нашага касцёла. Прашу для ўсіх благаслаўлення. Я не буду вас гіпназаваць там, зараз троху, але трошачкі дзякую вам усім за вашу дапамогу на гэтую справу. Нехай Боженька благаслаўляе. Вось, і мы пастараліся, шмат і нашых сродкаў пашло, і нашых ахвярадаўцаў. Будзем далей патроху, паціхоньку з некаторымі так задолжанасцямі разлічвацца, патроху. Дзякую вам усім, што стараліся дапамагчы на гэтым месяцы. Так, парафія старалася, вельмі старалася. Дзякую шчырая. І нам усё ўдалося, і ўсё так даволі было прыгожа. Малодцы, як кажуць, на дзесятку, па 10-бальнай сістэме выканалі мы ўсё гэта. Дзякую вам, 100 раз дзякую, гавару, як кажуць, і гэта сапраўды было цудоўна ўсё. Нехай Пан Бог усім благаслаўляе. Цябе просім. Добры Божа, Ты пастаянна напаўняеш нас сваімі дарамі. Учыні, каб мы праз пазнанне Тваей дабрыні навучыліся любіць Цябе праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Дайце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог і Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Боже наш Отче, праз моц святой ахвяри дари нас Твоей лаской, каб у нас сповнилася справа збавлення, якая здійсняється у найсвятейшем сакраменті, праз Христа, Пана нашого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм.
Отцы. Подякуем Пану, Богу нашему. За правды годно, это и справедливо, слушно и избавенно, каб мы завсёды и всюди Тебе складали подяку, Пане Святый Ойче, Всемогутный Вечный Боже. У Тебе мы живем, рухаемся и снуем и в нашем земном вандраванні. Завсёды адчуваем Твою добрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючи першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю, усклікаючы. Святый Криница усялякай святости, тому у едности з усім костелом у перший день тыдня, коли Иисус Христос у воскрес, и спаслал на апостолов Духа Святого праз Христа, просим Тебе, Всемогутный Боже, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, узял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта. Дзеля адпушчэння грахоў гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Отвечаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престёпа. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его в любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Йозефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійного воскрешення. І про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечному єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, святым Йозефом и обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные.
памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. У Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с волей Твоей, дарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас спокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликаные на вечеру ягоную. Пані, я не варты, как ты увейшь, але скажи только слово, и будет здорова. Какая великая добрыня Твоя, Пане, яко
Слався Христе, зараз і навік, пости закритий, Бога чоловік, Божа прославлений, Єсус спався наш, як непокорний, свой смиренный час. Слався Христе, зараз і навік, пости закритий, Бога чоловік. Слався Христе, зараз і навік, пости закритий, Бога чоловік. Прийми подяку, наш Боже Отче, обладару могутний в небі. Ти нас покликав до віри, Ти нас любить научаєш. Прийми подяку, наш Боже Отче, обладару могутний в небі. За дар святої Евхаристії Ти нам гріхи пробачаєш. Прийми подяку, наш Боже Отче, обладару могутний в небі. Ти у нас життя одновляєш, бо Ти завсюди єсть з нами. Прийми подяку, наш Боже Отче, обладару могутний в небі. Молимся. Боже, дякуємо Тобі за прийняти з Твоєго стола Евхаристичний посілок. Учини просим, каб гэты святый сакрамент умацаваў нас у любові і заохотив до служення у Тобі праз учинки любові до ближніх, праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Пасля святой мши, сегодня первая неделя, будет выставлен на святейший сакрамент на целый день до 18 годин. Вельми прошу приходить на протягу этого часу помолиться в знак удячности Пану Богу за консекрацию костела. Нехай святочный настрой панує ще і сьогодні. 17 годин адбудеться молитва прославления, якую проведе наша молодь, буде вельми пригожа, запрашаю. 3 вересня во вторник вспомин святого Григория, великого папы и доктора Костела. 4 вересня середа свята у Ружи Маті Божої Сутяшення. Члены Ружи будут обновлять свои обещания Панне Марии. Святая имша у Столбцах, понедельник, середа, суббота у 19, у второк
у 9 і 19, чацвер і пятніца у 9, у нядзелю як звычайным. Я хочу шчыра сапраўды падзякаваць вам за ўдзел падрыхтоўцы да кансакрацыі касцёла. Я не ведаю, як вымяніць усіх, але я вам сапраўды шчыра дзякую. І я яшчэ, хоць біскуп учора нам даў такую агульную для ўсёй парафіі падзяку, грамату падзячную за будаўніцтва касцёла, я буду старацца на працягу года асаблівым чынам усім падзякаваць тым, хто прычыніўся, хто фінансава дапамагаў. Многія ананімна дапамагалі, проста я не ведаю, як нават падзякаваць часамі. Але Бог бачыць усё нашае, кажуць, і як па-евангельскі, няхай наша левая рука не ведае, што робіць правая. Поэтому я сапраўды шчыра дзякую за вашу актыўнасць. Вось, і няхай Боженька благаслаўляе кожнага. Я стараўся таксама са свайго боку прычыніцца так, каб гэты касцёл у Стоўбцах, это тоже так моя родная земля, могу так сказаць, і стараўся, каб вось гэты касцёл паўстаў, не гледзячы на тыя цяжкасці. Было вельмі цяжка, скажу шчыра, можа часамі нават супер цяжка было. Сколькі трэба было просьбаў і часамі такіх прыніжэнняў, не то што там якіх, але так, каб гэтыя сродкі паступалі на час, а сколькі, паглядзіце, вы самі бачыце, сколькі стараліся і мяне прынізіць, і каб толькі выбіць з каляі. Я яшчэ так жартаваў, гэта было да апошняй ночы, да апошняга дня, да ўчарашняга дня. Ужо ночью думаў, што там трэба скорей вызываць дзе-то куды, каб завезлі, бо началіся ці камні хадзіць па мне там. І хоць прыгай на адном месцы было. Що думаў, без мяне свянціць касцёл будуць. Вот, поэтому, сапраўды гэта выбівалі з каляі па полнай праграме, каб касцёл не быў кансакраваны, бо тое месца кансакраванае для д'ябла, гэта самае страшнае, што можа быць. Вось тут, у гэтым горадзе, ёсць месца кансакраванае і прысвечанае Богу. Мы, можа, гэта калісьці зразумеем, калі, як кажуць, нашыя духоўныя вочы адчыняцца. Калісьці мы паўнату зразумеем Божай ласкі, якая сыходзіць з гэтага месца, з гэтага святога алтара, кансакраванага алтара, пасвенчанага касцёла. Дарагія браты і сёстры, мы дзякуем Богу і помнім памерлых ахвярадаўцаў. Няхай Бог усемагутна дарыць іх радасцю жыцця вечнага. Дзякуй шчыра яшчэ раз многа-многа. У ларку ёсць часопіс Аве Марія, калі ласка захвочваю, цікавая, пазнавальная, старайцеся. Напэўна, ў наступным номеры будзе пра кансакрацыю нашага касцёла абавязкова. Яшчэ адзін нюанс, дарагія. У нас есть пры ўваходзе крыж, мы размесцілі. Дзякуй, Павел, што ты яго так нам, Павел Рослік нам яго выразаў, фігуру пана Езуса, і крыж гэты зрабіў. Дзякуй табе, Павел. Ён таксама, Павел, это усе рызное, это ўсё Павел выразаў таксама і памаляваў на гэтай фарбаю. Потом часть залацілі адны, часть ён таксама. Видите, як прыгожа. Гэта частка толькі алтара, паважаны. Гэта трэцяя частка. Будзе яшчэ з гэтай стараны, дзе жоўтая, і з той стараны, дзе жоўтая, тоже будзе выразана, і там будуць святыя, то есть будзе прыгожа. А потом пойдзем туды далей, і сюды далей яшчэ. Ой, а зверху там, дзе чорная, это будзе вітраж. Вітражыст, я імі вітраж усё, як кажу, усё зрабіў, усё даў ім пад нос, а яны не зрабілі. Ой, будем яшчэ рабіць, зробім вітражы. Там будзе вітраж. Там такі вітраж есть, трошечки у нас есть у этом самом, у этой кветцы так званой. А яшчэ будзе гэта ўсё, дзе вітраж. Стекло куплена, мы ўжо заплацілі за стекло. Яшчэ толькі за работу трэба будзе плаціць. Я буду удзячны, што вы там яшчэ троху будете складаць ахвяры, каб нам дарасчытацца са ўсімі. Не так много, але трэба яшчэ дарасчытацца.
У ларку ёсць, ага, я сказаў, пры ўваходзе ёсць крыж. А, пра крыж. Ну, женщины, вы там губы вытираете, так троху не красьте, як уже идите в костел. Добро так старайтесь, это самое. Не только ради крыжа, и тоже и коммунию давать, тоже, знаете, мне там это вот. Ну, вы старайтесь так, вы понимаете меня, да. Я знаю, что вы пригожие, без накрашенных губов все, абсолютно. Аж поцеловать хочется, да. Вот, это самое. Поэтому это такая просьба будет, да. Ну и дякую, хто вчора прийшов вечором молитися, на той салют такий пригожий був. Дякую всім, говорю, всім, хто допомагав, всім, хто оферував. Нехай пан Бог благословляє кожного. Ось і нам і председатель райвиконкама, він не змог вчора прийти. Так само присилає нам привітання, віншування з нагоди костьола. Ну і сапраўды все столбцы радовались и радуются, что у нас ось такі храм и храм освячений. А зараз, як я вже згадав, буде виставлений святейший сакрамент. Хто жадає помолитися, коли ласка може застатися, прийміть Божие благословення. А, детям волонтеры там, сьогодні сувеніри дадуть там, при виході від суполки Карітас, діткам, які те саме. Які у школу йдуть. Пан з вами. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Пойше з неба Божа, милуйся. Сын и Откупитель свету Божа, милуйся. Духу Святый Божа, милуйся. Святая Троица Единый Божа, милуйся. Святая Мария, Мать надеи нашей, сутешь нас. Святая Мария, Мать шляху нашего, Святая Мария, Мать святла Божьего, полня Израиля, про 200 часов наших, зорка нового заповету, Мати Божия, Мати Мессии Избавителя, Мать избавления, Мати всех народов, Панна маўклівая, Панна, якая слухає, Панна, якая поклоняється Богу, слуга Пана, слуга Слова, слуга откупления,
утешь нас, слуга выбранных, утешь нас, мученица Христа, утешь нас, светка Евангелия, утешь нас, сестра для людей, утешь нас, початок Костела, утешь нас, Мати Костела, утешь нас, в образ Костела, утешь нас, Мария, благословленная поміж жанчинами, утешь нас, Мария, велич жанчыны, утешь, жанчына верная ў чаканні, утешь, жанчына верная ў давераным табе заданні, жанчына верная ў паломніцтве, утешь, жанчына верная пад крыжам, утешь нас, першая ў таямніцу воскресення, утешь, перліна спаслання Духа Святого, утешь, зорка евангелізацыі, утешь, ты, якая снеш прысутнасцю, утешь, у малітве нястомная, утешь нас, на просьбы наши адкрытая, утешь нас, ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю, надзея убогіх, утешь нас, давер пакорных, утешь нас, падтрымка пагарджаных, утешь нас, суцяшэнне прыгнечаных, утешь нас, абарона нявінных, утешь нас, адвага пераследаваных, суцяшэнне выгнаннікаў, ты, якая заклікаеш да свабоды, ты, якая яднаеш усіх нас, ты, якая абвяшчаеш спакой народам, утешь нас, мацярынскі знак аблічча Божага, утешь нас, знак блізкасці Айца, утешь, знак милосердности Сына, утешь, знак дзеяння Духа Святого. утешь нас, Христе, уладар истории, змилуйся над нами. Христе, Збавитель человека. змилуйся над нами, Христе, надея створенням. змилуйся над нами, Ты наш притулок, о Пане, допомога у няволі і смутку. Молимся. Пане Єзу Христе, Ти дав нам свою маці, Панну Марію, якую гэтым славным образе мы ушановуем як маці суцяшэння. Дазволь, просим, каб мы шчыра просячы ў яе дапамогі, заслужили на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Молитва да Маці Божай суцяшэння. О Маці Божае суцяшэнне Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртання і спакой сумлення. Суцяшаю, Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўя, бо Ты аздараўленне хворых. Суцяшаю убогіх, удоваў і бедных сіратаў, атуляй іх сваей чулаю мацярынскаю апекаю. Суцяшаю, Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо Ты найлепшая Маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы церпячыя ў чыстцу. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшановае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен. Песня на процессию. С веку
Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покину нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували у себе плен Твоего откупления, які живешь и володаришь на веки вечные.
Боже, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага.